25 ліпеня Рэспубліка Беларусь адзначае Дзень пажарнай службы, прафесійнае свята людзей, якія прысвяцілі сябе высакароднай справе абароны чалавека ад стыхіі. Менавіта ў гэты дзень у 1853 годзе было зацверджана рашэнне аб стварэнні першай прафесійнай пажарнай каманды на тэрыторыі Беларусі. З гэтага моманту пачалась гісторыя пажарнай службы, якая ўжо больш за 1,5 стагоддзя застаецца сімвалам мужнасці і самаахвярнасці. Напярэдадні прафесійнага свята ў Салігорску ушаноўвалі супрацоўнікаў Салігорскага гаррайаддзела па надзвычайных сітуацыях. За значны ўклад у папярэджанне і ліквідацыю пажараў і надзвычайных сітуацый, узорнае выкананне службовых абавязкаў і дасягненне высокіх вынікаў у аператыўнай службовай дзейнасці лепшымі работнікамі аддзела ўручылі падзякі старшыні Салігорскага райвыканкама. Таксама салігорскія ратавальнікі пажарныя былі адзначаны узнагародамі Міністэрства па надзвычайных сітуацыях і Солигорского ГРАНС. 173 года уже нашей службе, и за этот период времени она ежедневно динамично развивается. Это можно наблюдать на базе Солигорского горрайотдела по чрезвычайным ситуациям. У нас больше 50 единиц разного рода техники. Это не только автоцистерны, это и автолестницы, которыми мы можем оказывать помощь людям на высоте 30 метров и 60 метров. Это и беспилотные летательные аппараты, и снегоболотоходы. Ну, наверное, самое ценное, и ни одна техника не может работать без личного состава. В этот день хочу поблагодарить личный состав за проделанную работу. Хочу сказать большое спасибо нашим ветеранам, которые заложили фундамент для развития пожарной службы, на котором мы сейчас успешно развиваемся. В преддверии Дня пожарной службы весьма приятно получить поздравления и благодарности от нашего ведомства, от Солигорского районного исполнительного комитета. И, собственно, сегодня в качестве благодарности были получены не только мне, но и нашим коллегам, моим коллегам, с которыми мы работаем ежедневно, плечо к плечу. Безусловно, наша служба, она такая не совсем легкая, действительно, мы должны находиться 24/7 в строю, скажем так, постоянной боеготовности. Я считаю, что наши работники в первом полугодии, как и всегда, в принципе, выполняли свои задачи на достаточно высоком уровне, хорошо показали свое профессиональное мастерство, и, в принципе, мы это каждый день доказываем своими способностями, да, и своими поступками. И, я думаю, по праву мы можем гордиться своими какими-то определенными результатами. Сёння Міністэрства па надзвычайных сітуацыях Рэспублікі Беларусь – гэта сучасная, магутная і высокаэфектыўная структура, якая аб'ядноўвае тысячы прафесіяналаў. Солигорский ГРАНС – адно з найбуйнейшых падраздзяленняў структуры. Тут нясуць службу больш за 180 супрацоўнікаў. З пачатку 2026 года солигорскія ратавальнікі здзейснілі 1300 выездаў, ліквідавалі 49 улікавых пажараў. За кожным аператыўным выездам, за кожнай ліквідаванай надзвычайнай сітуацыяй, за кожным выратаваным чалавекам стаяць прафесіяналізм, адказнасць, гатоўнасць да рызыкі і вернасць абавязку.